Касуля трапіла пад колы аўтамабіля па трасе Брэст-Радванічы. Жывёла была пашкоджана не вельмі моцна. Было прынята рашэнне аб шпіталізацыі капытнага. Зараз на целе гадавала касулі засталіся толькі некаторыя раны. Калі ён апынуўся ў звыклым для сябе асяроддзі, было зразумела, самец пребывае яшчэ ў шокавым стане. Изначально было уже понятно, что больших повреждений нету, потому что животное стояло. Соответственно, конечности были целые, позвоночник целый. Это главное. Второе, то, что внутренние органы не были повреждены. Гэта першы выпадак за 22 гады ў практыцы спецыялістаў, калі жывёла пасля ДТЗ выжыла. Увогуле такія здарэнні нярэдкія ў апошні час. Кожную нядзелю ад ДТЗ пакутае ў сярэднім адна жывёліна. У панядзелак на 28 кіламетры аўтадарогі М1 Е30 Брэст-Мінск мяжа Расійскай Федэрацыі 30-гадовы жыхар Жабінкаўскага раёна на Volkswagen Passat здзейсніў наезд на лася. Жывёла загінула на месцы здарэння. Вадзіцель з цяжкімі траўмамі дастаўлены ў бальніцу. Але ёсць і выпадкі, калі ў дарожна-транспартных здарэннях вінаватыя і самі жывёлы. У Століне адбылася камічная сітуацыя. Бусел урэзаўся на ўзлёце ў аўтамабіль Лада Прыора, які праязджаў побач. Супрацоўнікі праваахоўных органаў заклікаюць вадзіцеляў да пільнасці на дарогах на момант міграцыі жывёл. Тацяна Ігнатавец, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».